Так, спадзяюся, што трансляцыя пайшла. Бо музыка гучыць, голас таксама гучыць. Зараз мы паспрабуем знайсці ўсё гэта на сваёй старонцы. Ды наладзіць адразу. Пока послухайте музыку, а я тут пошукаю гэтую трансляцыю з наладамі. Гук ёсць? Гук ёсць? Гук ёсць. Гэта добра. Так, адразу мы ўключаем студыя. Знаходзім нашу трансляцыю бягучую. Лезем у налады. Здымаем сэрцайка, бо яно нам не патрэбна. Так, што мы тут змяняем? Мову, конечно ж, змяняем. Ставим, што у нас не штучны інтэлект, калі што. Так, дзе яно чакалася? Так, мову меняем с ангельской на белорусскую. Так, это все нужно сюда, это сюда. И вот так, жмем Save. Это мы зачиним, это так само, это заставим на версиях. Скрутим, и мы пачинаем. Хіба што мы пачинаем. Ідзем адразу. О, все добра. І так, прыгадаю, які у нас планы на сёння на Евротрак сімулятор доўгулі на бліжэйшую будучыню. Як бачыце, злева зверху у нас ёсць такія задачы, як Industry Standard. Яна павінна быць выканана ў хуткім часе. Гэта 2 з 24. Бягучы момант, але нам патрэбна, каб адбылося 24 з 24. Чаму так? Да таму, што інакш дасягнення мы не атрымаем. У нас таксама ёсць некаторыя дасягненні на фоне, але... гэта мы тут адпачываем. Але гэтыя дасягненні будуць атрыманы ўжо па ходзе нашай гульні, скажем так. Першае, што нам трэба знайсці? Нам трэба знайсці заказ у нейкі балтыйскі горад, менавіта балтыйскі, гэта Фінляндыя, Эстонія, Расія, Латвія і Літва. Вось, якая дазволіць нам адвезці вельмі спецыфічны тавар. Напрыклад, такая арганізацыя, як ЛВР. Латвія. Вось бачыце, ЛВР. Звычайна адтуль возяць, а не туды, але паспрабуем. Тут няма, з правага боку ёсць. Вось Шауляе. Добра, вельмі выдатны заказ, маленечкі, і таму мы яго адразу выканаем. Гэта ў нас будзе ў Рыгу. Трэба будзе запісваць, таму што ажно 24 у нас, калі што. А ў горад можна вазіць не больш за 2. Рыга, ЛВР. Колькі ў нас? 2 гадзіны 56 хвілінаў. Добра. З Шауляем ляцім. Так, знаходзім наш гараж у Шауляе і тэлепартуемся. Шчэчын, вось он Шауляй. Паляцелі. 2500 евро аддалі. І затое мы на месцы адразу. Калі хто будзе перажываць за грошыкі, калі ласка, не перажывайце, грошыка у нас дастаткова. У мяне на гэтай гульні 42 гаражы укамплектаваны на поўніцу. Яны прыносяць даволі шмат прыбытку, то бок мы гэтыя грошы нават не скарыстаем. Нават у тых умовах, калі будзем купляць штодзень новы цягач, а не ездзіць на гэтым Мерседесе. Дарэчы, Мерседес, калі што, мне паднадоеў, але пакуль што жадання яго змяніць няма.
бо гэта трошкі іншая справа, а я сканцэнтраваны на выкананні дасягнення. І што мяне музыка бомбіць у вушы. Зараз чакайце, мы сюды павернем. Skręć w lewo. Мы сюды павернем, і я трошки зраблю цішэй, бо па вушах добра так б'е. Я ўпэўнены, што вам не б'е, таму што ў мяне ОБС налады такія, што не даюць вам моцна гучаць. Так, Шауляй Рыга, Take Job, паляцелі, чакай. О, акурат зараз ужо будзе зменшаная гучнасць. Сюды. Вось так няхай будзе. І ў той же самы час. Вось ён наш прычэп. Мы з Шауляя зараз павязем Рыгу наступны заказ, замову. Карацей, будзе у нас уже 3 з 24. А тое, што гэта даволі блізка, ну, адносна блізка. То бок нам спатрэбіцца каля паўгадзіны рэальнага часу. То гэта вельмі добра. Do roboty. Ведаеце, я налево отсюда поеду. У меня навигатор пишет направо. А я вот хочу дорогу открыть. Как было меньше потом открывать. З гэтым звязано, конечно, так само еще одно досягнение, якое называется следопыт по-нашему. Ale tam mieliśmy... Поехали в этот Pathfinder. Skręć w prawo. Яно, акурат таки патрабуе 100% адкрыцця мапы ўсяго свету. Гэта вельмі складана. Учора я спрабаваў Францыю адкрыць, так, там было каля 40%. Патраціў 1 гадзіну свайго часу, нават 1,5. Вось усё, што атрымалася зрабіць, гэта дадаткова адкрыць 7%. То бок, разумееце, наколькі гэта... Не. Przygotuj się Oj, do jak skrętu to? w lewo. Наколькі гэта шмат часу патрабуе, гэтае Skręć w дасягненне. lewo. Бо ў Францыі даволі разгалінаваныя дарогі, і там некаторыя развязкі ёсць і так далей, карацей. На адным месцы круцішся як вуш, а вынікаў ці нейкага результату, які б можна было памацаць яго на огу, не атрымліваеш. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Jedź prosto. Ой-ой-ой. Занадто цяжкий груз. Ледь зупиніўся. Яшчэ б трошечки ўсё, уехаў бы ў задніцу. Колькі ўвогуле вага гэтага груза? А тут не піша. Нейкія металічныя балкі вязем. Довольно такие длинные, як поглядеть тут.
Тому і вага у їх, напевно, там каля 20 тонн буде. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. I've been trying to fight the demons in my mind. I'll prevail with every battle if I'm right. Guess my aim was off, the target's out of sight. Would I be better if Все ж таки ось так глядиш на гэтыя дарогі, якія маюцца ў Латвіі, Літве і гэтак далей, наколькі ж яны пакрушастыя, наколькі на іх нязручна ездзіць, тому што тобі пастаянна трэба ў нейкія павароты лезть. Карацей, твоя хуткасць там каля 50 км на гадзіну застаецца заўсёды. Trzymaj się lewej strony, a I- następnie skręć w Ну, а lewo. салода ніяка не атрымліваеш, таму што вось зноў светлафор, светлафор, Skręć светлафор. w lewo. Та ви заенчылі ўжо гэтымі светлафорамі. Колькі можна. Плюс ізноў уперадзе ажно 2 павароты. Ну бля. Хто так будуе, а? Навошта? Где стоять? Каля озера. Рыбака споймали. Ты что, гэта? Przygotuj się do skrętu w Nie. lewo. Skręć w lewo. Яшчэ адзін нейкі населены пункт. Што гэта такое, што за горад? Не, не заўважыў я. З-за того, што сонейка свеціць в лоб, то не заўважна было нармалёва гэтага знаку. Jedź prosto. А на GPS-мапе не відаць на назвы гэтай. Паліўная станцыя маецца. Нават майстэрня Przygotuj się do skrętu w prawo. для ремонту маецца. А што за горад, не разумею. Шауляй? А, мы былі з іншага боку і праз Шауляй зараз і едзем. Такое себе. Дорогу на Мажикяй. Ой, ну зноўку, вось толькі кавалак роўнай дарогі, больш-менш такой, і ўперадзе ўжо кольцо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ну сапраўды, ну куды гэта? На што гэта? Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda.
Давай разгон. Ведаю, что тяжко, бо груз тяжкий. Але могутність у нас максимальна. Можу собі дозволити 120 км на годину, я ведаю Jedź гэта. prosto. Не, камера. Trzymaj się prawej strony. Там треба буде скинути після повороту направо. Лепше уже скинуть. Jedź prosto. Бо інерція у нас велика, тому зупинитися ми може не поспіємо. Отак ось 100 км на годину ми в этот поворот уписываемся. Trzymaj Так, się prawej что strony. это такое Następnie впереди? zjedź w prawo. Zjedź Что вы w себе prawo. дозволяете, люди, а? Так, там авария, а мы проедем. Не глядячи на гэтыя перашкоды, мы все ж таки там павінны проехать. Вось тут по гэтай вось полосце. Ось і все. Ось і все, а то перакрыли, я не разумеешь. Хотели, каб я у об'езд поехал. Ага, зараз. Кишеню тримай, Шерель. Так, 86 кілометрів тим часом у нас засталося. Бачите, як котенько. І ми зробимо гэты новы крок. Першы крок за сённяшні дзень, калі што. Да выканання гэтага дасягнення. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Так, бачу риску ГЕСу впереді. Ось там, де камера намальована, там прес. Сонечка сідає. Поглядіть, яка пригожость, а? Який заход сонця. Буває лепш, конечно. Але у гэтай гульні гэта так само пригожа виглядає. О, тінь, сонейка, адбітки сонейка на будинках. Що ти там ниєш, тобі треба хутче їхати? Я і так хутко їду. Порушаючи правила і ліміти. Гэта калі што не заўважылі, там з правага боку, дзе GPS, сістэма піша табе нейкія Na паведамленні. rondzie zjedź drugim zjazdem. Гэтае паведамленне трошки абруся. Ой, Zjedź запытка. z ronda. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. О, Ян прийшов. Вітаю тебе, Ян. Trzymaj się lewej strony. Вітанки для тебе. Як твоя справа? Сьогодні апошній день уже вакації у твоїх, хіба так?
Trzymaj się prawej strony. Стомился. А, завтра, чтобы у тебе не 5, а 6 дзён працоўных вакацыя. А я чамусьці ты пісаў тыдзень, таму я вырашыў, што 5 дзён толькі. Як усе твае паездкі? Ці то ў Германію, там і так далей, ты ж кудысьці там яшчэ збіраўся. Ужо ў хаце. Все добра прайшло? Jedź prosto. Цягнікі ў Нямецчыны гэта нейкі асобны гатунак пакут. О, першы раз такое чую. А што там не так ужо? Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. О, прывітанне. Нехта яшчэ далучыўся да нас. Прывітанне ўсім, хто на стрыме знаходзіцца. Прабачце, мне тут трошки трэба пакруціцца. Я амаль што даехаў. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Я ехаў такім шляхам Гданьск, Башанек, Берлін, Мюнхен. Вяртаўся такім же шляхам. Гэта у тебе столькі перасадак было? 1, 2, 2 перасадкі ажно. Skręć w lewo. То бок 1, 2, 3, 3 цягніка, 2 перасадкі, нішто сабе. А не ці прасцей было на самалёце, типу РНР, нейкі там, ці нешта падобнае. Я даехаў, ну, пабольшы, а потым пачалося. У Берлін цягнік на гадзіну спазніўся. Ага. Ой-ой-ой-ой, не зачапіцца б. Добре, праехалі. А вось цягнік з Берліна да Мюнхена ўвогуле сказаў. І такое можліва там? Skręć w prawo. Нішто сабе. А як гэта адмяніць цягнік? За 2 гадзіны да цягніку. Вось гэта нумар. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Мне падаецца, у Беларусі такое немажліва, каб цягніка адмянілі. Zadanie wykonane. Odmeldowuję się. Так, прыехалі. 3 з 24. Адразу адмечу гэтае. Так, крыжык сюды, крыжык сюды. Вітанкі, Веро, вітанкі.
сказали, что можешь на любым ехать, и ехал 3 годины на наступным стоячи. Супер сервис, просто аж. У один бок 20 годин. Что? Стоячи 20 годин? Як по-немецки это часто здараецца. Ебать, блядь. 20 годинаў стоячи ехать, да ну нахер. А, увесь шлях, то бок. Добра, зразумеў. Дзякуй Богу, што толькі кавалак. Я памятаю, слухай, малым быў у дзяцінстве, ездзіў на гэтых электрычках. Вось, і крыцей, то у мяне было часам такое, што 1,5 гадзіны было, трэба было стоячы ехаць з горадні, там у масты. Гэта было цяжка. Але мне падаецца, ты з гэтых з башанак, так. Не, з Берліна ў Мюнхен. Трошки больш ехаў, так ці не? Там гадзінкі 3 павінна быць. Ну так, ты пісаў уже 4 гадзіны. Трындец просто. Так, наступную заказ трэба шукаць. З Берліна ў Мюнхен 3 гадзіны. Не, ўсё роўна гэта трэшак поўна. Латвія нічога нема. 300 кілометрів на годину. Прикольно, прикольно. Мне одразу, ведаеш, калі я бачу такія лічбы, успамінаецца, што кадры з гэтага як гэта? Миссия невыканальная, памятаешь, у першай часціне, дзе яны ось ляталі на такіх цягніках. Калі вяртаўся троліць, вырашыла Польшча, там яны мне прадалі білет на Звашанак да Гданьска, таксама з перасадкай праз Познань. Пиздец. І ў Познані цягнік спазніўся на гадзіну. Ты про гэта вось ВРВ Даугавпілскунда. Так, чакай, тут карацей. Хаця тут мяжа. З Петербургу там яшчэ ехаць забіраць далёка. З Даугавпілсу поедем. Okej, ruszajmy. Першы квіток са Збашанак на Познань 40 хвілінаў быў з месца, а вось з Познані да Гданьска 3,5 без месца. А ёпта, а яшчэ і сабака. Бля, для яго гэта таксама было цяжка, страшна. Так, Даугавпілс. Przeliczam trasę. Першы раз я бачу, як каб мой сабака стаміўся. Кажуць, ведаеш, гэтая пагаворка ёсць, там тыпу спіць без задніх ног. Гэта пра твайго сабаку хіба што было. Skręć w lewo. Мы так з сябрам плюс 2 гадзіны чакалі на Фліксбас на Варшаве заходні. Ой, спачуваю вам. Skręć w lewo. Такі досвід, ну його нахер.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Jesteśmy na miejscu, cali i zdrowi. Так, я пачну пісаць ва ўсе гэтыя фліксбасы хай дазваляюць сабакам ездзіць. Што гэта такое? Я як чалавек магу вандраваць толькі на цягніку. Do dzieła. А чаму не? Няхай даюць мажлівасць купляць білет. Ці як для дзіця. І ўсё. У меня, ведаеш, калісьці храшчоная рабіла як, то бок у нас у Беларусь, ну гэта было даўно, яшчэ ў 90-80-е. У яе толькі дачка нарадзілася малая, і немаўляці ж не патрэбна купляць білету, але яна заўсёды купляла 2 білеты. То бок на сябе, каб месца заняць. Ой. Каб можна было ехаць. І тут таксама няхай прадаюць білет нібы для дзіцяці. Не, пераноска. Пераноска яшчэ можа быць. Хаскі можна запіхнуць у пераноску, але, на жаль, Skręć w гэта lewo. будзе занадта вялікая пераноска. W porządku. Znajdziemy inną trasę. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Да, моцна адрозніваецца тут у нямецкім стаўленні. Там не дазвалялі куды заўгодна з сабакам ісці, у Польшчы не. Як то кажуць, у некаторых дзяржавах традыцыйныя каштоўнасці. Prosto. Таму ў Польшчы так, а ў Нямецчыне не так. It's got me turned around, but I can't ignore the feelings that I found in this whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Хлопцы, палякаў ведаеце? Я палякаў. Дарэчы, ВРВ ты атрымаў нейкае? Та халера за гэтым светом уже. Няхай як ёсць едзе. Гэта хацеў запытаць, нешта прыходзіла табе наконт мадэратарства ці не? Бо ўчора дадаваў, не ведаю, ці ўсё атрымалася. Зразумела, бо чаму пытаюся, таму што звычайна, калі глядзеў іншых стримераў, у іх мадэратараў насупраць імя, там такі быў ключ з шасцёрні, а у цябе няма нічога. Зараз яшчэ раз вось давезу, там, калі буду мяняць лічбы,
То пагляджу яшчэ раз, чаму не дадалося. Стаўленне зусім іншае. Я быў такі здзіўлены, што, напрыклад, калі на Берліну шпацыраваў, до мяне падышоў паліцейскі і сказаў, каб я ішоў па дарозе для машын, бо там шкла не будзе, каб лапа не пашкодзіла. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Там рух машин быў спынены. Ага, ну типу пешеходная была амаль што. Дарэчы, выглядае ну зусім дзіўна для нас, праўда, каб нейкі чалавек просто падышоў і просто так даў прапанову, каб было лепш. Jedź prosto. Для нас звычайна типу моя хата з краю нішто не ведае. То бок ідзеш з сабакам, ну ідзі з сабакам сабе далей. А ну-ка адзначым гэтае месца. Так бы мовіць, аба з цим жоўтенькім. Szukanie nowej trasy. А так прыемна. Так, Przygotujcie так. do skrętu w prawo. У нас, ведаеш, рэфлекторна, калі паліцейскі падыходзіць, ты такі уже чакаеш нечага. Дарэчы, ось свой досвед польскі распавяду, што я ось колькі жыву ў Польшчы, так, ніводнага разу не меў справаў з Trzecim zjazdem. гэтымі з паліцейскімі, то бок. Я ж карыстаюся машынай пастаянна, штодзень, і ўсё роўна не зупыняюць, калі нічога не парушаеш. Абсалютна, ўсё Zjedź нармалёва. z ronda. Я першы год амаль што прызвычайваўся да такіх паводзінаў. Што табе не зупыняць, калі ты не парушаеш хуткасны ліміт, там, ці проста не падыдуць і не скажуць, а пакажы дакументы свае. Мяне на ровары на другі тыдзень у Польшчы супынілі, а чаго? Недзе ехаў, не там, дзе можна было? Не, таму што ехаў як дурны. А, ўсё, прабач. Было трохі ўвагі на дарогі, трохі на чат, таму памылкі раблю, прабач. Зразумеў, а што там такое Zjedź было? z ronda. Проста даглядалі ровар, каб не быў крадзены, дадалі па нумеру Na ровару rondzie базу zjedź нейкую. trzecim zjazdem. А, нават так. Цікава. Няўжо ў Польшчы так часта ровары крадуць? Крадуць? Я так разумею, ты свой хаваеш недзе там ужо. Бо калі што, чаму я так пытаюся? У мяне пад домам, мне дом невысокі, на 5 паверху, 4 паверхі. Вось, і
стаянка для ровараў маецца на першым паверсе, на партэры, як гэта завецца тут, і яна там, ну колькі, ну 3 ровары ўлазіць. А на вуліцы, за дзвярыма, акурат на паветры, ось пад небам стаіць для 4. То бок у мяне і там ровары стаяць, не ў сэнсе ў мяне, а у маім доме гэтым. Людзі ставяць і ніколі, увогуле ніколі не было такой праблемы. То бок такіх дамоў, шэраг дамоў стаіць у мяне 3 на адной вуліцы, яны недалёка адзін ад аднаго, і паўсюль такія стаянкі маюцца. У мяне ў знаёмых, зараз чакай павярну, тут дарога крывая. У Гданьску 2 ровары. Менш за $1000 скралі за 5 хвілін ночі під камерой. Так і не знайшлі. Ясно. Я, до речі, нічого не хочу сказати, але ось, ведаєш, у мене на районі моєму, ну, а мой район складається каля тут 50 домов, ну, многопавярховых, шматпавярховікаў. Вось, ну, але ён такі даволі зялёны. Тым не менш, тут ёсць сям'я украінцаў шматдзетная. Ну і так з імі трошки паразмаўлялі, калі у футбол гулялі на пляцоўцы. Вось, яны там трошки парасказвалі пра сябе. Да чаго вяду? Да таго, што мы з малымі я выкідаў ровар дзіцячы. Малодшаму мне 6 гадоў, вось гэта такі маленечкі ровар я выкідаў. І у старэйшага было 2 самакаты. Вось, я ставіў просто на сметнік гэтыя рэчы. Як ты думаеш, у каго потым яны былі? Гэтыя ровары і гэтыя самакаты. Далёка можна не хадзіць і доўга не думаць. Канешне, яны аказаліся ў гэтых украінцаў. Вось, так што... А я, наколькі ведаю, у Гданьску даволі шмат украінцаў жыве. Больш, чым у Беластоку. Типовая європейська практика. Jedź prosto. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Что ты маешь на увазе, ВРВ? Типовая европейская практика, как бы со смети, конечно, брать. Те, что украинцы подбираются, все, что лежит криво. Так, со сметника. Ну так. Тут даволі часто у нас, калі што выставляюць усялякую мэблю, гэтак далей, але палякі ніколі не падбіраюць Jedź насамрэч. prosto. Бо што, але мэблю выкідаюць яны вельмі рэдка. І там такая, ведаеш, стаіць ужо гадоў 80-х. Нармалёва так запэцканая.
Не, мне не ў сэнсе таго я казаў, што там крадуць і гэтак далей, магчыма, украінцы. А ў сэнсе таго, што ім вельмі часта чагосьці не хапае. Назовем гэта так. Там народ бывае выставляе рэчы, якія не патрэбныя, але ў добрым стане пакуль камунальныя службы не забралі, хтосьці падбярэ. Я заўсёды так раблю. Я ў Беларусі тое самае рабіў. То бок неяк я выкідаў нават пральную машыну, якая, ну, была яшчэ больш-менш працоўная, то бок яе трэба было толькі пачысціць, выставляў без праблемы. Тое самае было з ложкам, калі мы новы купілі сабе. Вось, просто стары аднёс у сабраным выглядзе і ўсё. І беларусы таксама забіралі гэта наше. Я памятаю, калісьці жонка выставіла у чат. Чакай, некі там гарадзенскі чат быў у нас, тыпу рэчы, барахолка, во, як называўся. І яна выставіла адзежу малых, бо старэйшыя ўжо даўно выраслі, а адзежа была з гэтых брытанскіх онлайн-магазинах, крамах. Вось, даволі якасная, то бок трывала усе такія справы. Вось, і тыпу закінула ў чат, вот, вось ёсць 3 пакункі, прыязджайце, забірайце. І што прикольно было, ну, адметная рыса беларусаў, гарадзенцаў. Знайшліся людзі, якія казалі: я жыву там, на другім канцы горада, прывязі, калі ласка. Типу, я возьму, прывязі толькі. Помню, з жонкай ржалі, як коні з гэтага. Нас типу 4, прывітанне таму, хто далучыўся. Тут вельмі распаўсюджаная тэма, маўляў, мяне не трэба. Чакайце. Букайце рэч, прыязджайце забіраць. Не, сапраўды гэта добрая тэма, таму што, ну, я лічу, што у нас то ў Беларусі вельмі распаўсюджана, што ужываныя рэчы не прадаюцца, тыпу на куфары ці недзе тут. На барахолку адносіць, там за капейкі прадаюць. А ў Алегра гэта самае робяць праз... Ой, Алегра, у Польшы гэта робяць праз Алегра. Там тое самае, ужываны стан ставіць і так далей, ці OLX. Вось. І у цябе больш падпісчыкаў стала? Ну так. Нешта учора наляцелі людзі, невядома чаму. Дарэчы, дзіўна, я потым яшчэ глядзеў статыстыку, аналітыку па канале. Дайце тут срак, божак, наскуль ён взяўся. Ось, і адкуль прыходзяць людзі, там не зразумела, ні са стрымоў, ні з відэа, а проста ось неяк з'яўляецца. То я такі трошкі у пытанках, ведаеш. Тэгі, цэтлік. Хз. Ну, лічу, што тэгі гэта так. Тэгі, таму што контент стаў больш заўважным. То бок, большы ахоп людзей, больш трапляецца тым людзям, якія цікавяцца беларускаю. Вось. А ўжо... Ну, цэтлік гэта проста для таго, каб... Асабліва гэты, з пагоняю і трызубам. Гэта проста для таго, каб зэтнікі не лезлі.
каб іх увогуле тут не было, бо гэты наратыў, які вельмі часта ў іх адбываецца ў галовах, то бок размаўляй нармалёвай моваю, расейскую, чаму ты тут на беларускай шпарыш і так далей. Мне такія хлопцы не патрэбныя тут. Да і дзяўчыны таксама не патрэбныя з такімі галовамі. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. А як я ўжо казаў, што магчыма, калі ўдасца ахапіць і украінскую аўдыторыю, то будзе ўвогуле мэта дасягнутая на 100%. Калі мой контент будзе праглядацца не толькі беларусамі, но цікавы таксама і украінцам, бо я ўжо казаў калісьці, што я, напрыклад, без праблем гляджу беларускамоўны контент. У мяне амаль ужо палова каналу, на які я падпісаны, на іх цалкам там каля 200. Вось, палова гэта украінамоўная на сённяшні дзень. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Дарэчы, апошнім часам нешта заліпаю на канале. Ёсць такія, зноўку, украінамоўныя лукі называюцца. Можна і лацініцай набіраць, можна і беларускай набіраць. І там, тыпу, размовы, што бесіць таго ці іншага за паўгадзіны. Ну, па прафесіях маецца на ўвазе, што бесіць там водаправодчыка і так далей. Ну, цікава, цікава. Калісьці, я памятаю, Тутбай такое самае рабіў. Jedź prosto. Калі гэта быў яшчэ Тутбай. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. А, дарэчы, як у цябе ВРВ з ангельскай мовы, бо я таксама падпісаны на вельмі добры. Тады Тутбай вельмі стрэліў з гэтым. Ну, а мне яшчэ асабліва падабалася з Тутбаем, што яны рабілі, памятаеш, такой фармат быў іх, калі за столом сядзелі двое, там, магчыма, сваякі, ці проста знаёмыя, ці незнаёмыя ўвогуле, і яны ім задавалі адно і тое самае пытанне, але адказвалі заўсёды людзі, ну, па-рознаму, ці неяк там, з невялічкім такім адрозненнем. Я маю на ўвазе іх YouTube. Так, бляха, зараз разаб'юся яшчэ. Чакай, я Na паверну і rondzie потым zjedź пагляджу. drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Так, я тады Тутбай вельмі стрэліў з гэтым, гэта я чытаў, я маю на ўвазе іх YouTube канал. Я на ёй працую. Так, ці нешта з родам не тое, ці што? Ты нейкую сувязь меў з Тутбаем или з YouTube каналам Тутбая, так? Jedź prosto. Ці ўвогуле працаваў над контентом на тым канале? Skręć w prawo. А, ты на ёй працуеш на ангельскай мове. Усё, зразумеў, гэта да майго пытання. А гэта да таго, што мне падабаецца вельмі ангельскі з Марібу. Украінамоўная такая дзяячка. Яна да вайны была расейскамоўная. І што мне вельмі падабаецца, яна заўсёды робіць контент на гэтым канале больш чалавечым за кошт таго, што разбірае песні ангельскія ці фільмы, ну і так далей. Карацей, прикольная дзелка. А, ну тады ўсё ведаеш. Слухай, на планете жыве, бля, 8 мільярдаў чалавек. З нашай асаблівасцю моўнай, ну гэта колькі? 50 мільёнаў чалавек. Хаця па ўсяму свету можна сабраць там і 60, нехай.
Але бляха наколькі ўсё ж такі гэта цесна, то бок ёсць людзі вядомыя шматлікім людзям. І вось так вот нечакана, бац, ты оказывается ведаеш гэтых людзей. Да, дарослая ангельская, о, гэта таксама супер. Вось гэта вось заняткі, калі яны разбірае маты, гэта ў лайку, увогуле супер. Каб зразумець усе гэтыя падтэксты і гэтак далей. Ой, блядь, мы уже засынаем 137 километров напереди. Трэба трошки приспешаться, але под дождем гэта небяспечна, все ж таки спрабуем. Галоўнае, каб не вынесла. Trzymaj się prawej strony. Яна з вайскомымі вельмі добра відэа па пратаколу марш хуткая дапамога. А не глядзеў, нешта мне не траплялася. Магчыма, у TikTok гэта было, а на Ютубе не было. Так, 109, 109. У нас яшчэ ў запасе ёсць каля 2 гадзінак. Магчыма, мандат адзін атрымаем, але гэта толькі 100 еўра. Неяк ужо перажывем. Але павінна паспець. О, акурат і сонейка выглядаць стала. Так, 76. Давай, худенько. Блять. Курва. Поспели. Калі не памыляюся, я ў гэта шлагбаум адзін раз усё ж таки упісаўся, гэта было ноччу. Даволі балюша. Настала свята, у Вільні зноў стала цёпла. Вельмі вас віншую, сардэчна, як кажуць. А ў нас павінна сёння стаць цёпла. Яшчэ уначы было там каля 12-13, але абяцаюць, што ў другой палове дня ўжо будзе 26. Trzymaj się lewej strony. 52 километра. Давай. Так, я тебе вот что скажу. Я пойду к краму по продукты, буду тебе як радио слухать, але с великим лагом. Не проблема.
Так, дождь скончился, можно лететь себе нормалево. Да, тут засталось 30 километров. Так, ось він перший мандат, 160, я в чомусь лишив, що 100. Зараз, почекай трошки. Уже доехали. До skrętu w prawo. Херня засталась. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Так. Kolejna trasa za nami. Oby więcej takich. Добре, все отрималося. 4 з 24. Так, одразу відмітить і поглядіть, чому наш ВРВ не став адміном. Так. Он, конечно, писав, пробач. До речі, знов опошній епізод. Зняв опошній епізод по експедиціям. Вийде наприкінці липня. Ніж, чекаю, липня. Ти що, на місяць уперед пілиш відео? Калери. Гэта ж не сприяє твоїй гнуткості у сенсі контенту. Ти впевнений? Ага. Ты уверена, что так лепей? Так. Сеттинги. Комьюнити. Це є сенс. Ось так робіть. What does it mean to be happy? Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like what did this all mean? ВРВ, погляди на всякий выпадок, ці є тебе нечто від Ютуба на конт модераторства. In my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead. Так, 4 з 24. Вертаємося у гульню. Ой, ні. Не твоя. Ось тут. Так, вертаюся в гульню. Сюди. Треба перенестися куди-небудь. Ми у Кунда. Тут повинно бути недалеко. Нехай уліпає. О! Нарешті з'явилося. Try to look to the heavens. Так, у меня есть контент-план по одним видео на месяц, какой выходит в первой године. И параллельно я накидываю другое видео, какое выходит в 9 године. Все запрацевало. Баш, ты навіть змінився. Колір змінився. Так, мы отпочивать, коли что. Давай, о. Отпочнем, будем шукать наступный заказ. Так, а я не записал себе, что мы 2 раза отвезли у Estonian Paper.
Да. Так, у фонда можно больше не возить. Так, шукаем. Шукаем. Наступний заказ. Ян нешта замаўчаў, хіба што пайшоў на гэту, на міт нейкі. Так, Латвіяс. Латвіяс ёсць у Рызе. Таксама у Рызе. Ну, мы толькі што тут былі. Няхай, чаму не? З Шауляя. Зноўку поедем. А ты уже владеешь топ-левела? А у сенсе? 50 уровень. Это топ, не топ? Мне падаецца, трэба, каб было 80. Так, Шауляй шукаю. Але там рыска яшчэ не запоўненая. Шауляй, вось ён. А, усе скілы даўно. Яны там недзе на 41-м Едь ці бяспечна. 42-м узроўні яны ўжо ўсе маюцца. Ці на 40-м нават, то бок калі 40-ы атрымліваеш, то на гэтым усё у цябе ўся скаля гэтая, якая маецца, яна ўся адчыненая. Skręć w lewo. Шауляй вымер, ніводнай машыны няма. Skręć w prawo. Skręć w prawo. Skręć w lewo. Так, чакай. Зараз. Koniec trasy. Шыня брама, что такое? А у тебя DLC не усе, таму такая варыятыўнасць контракту невеликая. Так, у мяне DLC увогуле толькі адно. Я купляў гэты блок, які называўся Балтыка Скандынавія, ці неяк так. Do dzieła. Ось, і толькі яна адна. Ніякіх хэві, ніякіх там дадатковых цягачоў і так далей, нічога такого няма пакуль што. Бо хачу зрабіць все ж таки гэты следапыта Pathfindera, а ўжо потым купляць іншыя DLC. Пакуль што такі план, што мы выканаем вось гэты Industry Standard на стрымах. Па-за стрымамі я все, што паспею, по Pathfinderу зраблю, але потым мы будзем ужо на стрымах открываць мапы, закрываць краіны і так далей. Там будзе даволі цяжка. Вось, таму... Але паспрабуем зрабіць все ж таки. Таму што калі казаць пра мапу, то цалкам 66%, не 17, але па краінах бачыш, вось учора я табе пісаў, што у Францыі быў 10% усяго за гадзіну адкрыў. Вось, а так можна на стрымах закрываць, напрыклад, Эстонію, Літву, Латвію, тую самую. Германію не ведаю. Польшу я хацеў бы заставіць на апошні, вось Швецыю. Все было б добра. Ну, карацей. Разумееш. Італія невялічкая, пакуль нема гэтай DLC. Ось тут зараз покажу табе. Вось, бачиш, яна зусім кароткая. Тут толькі вон, яны гэты турень зрабілі, шэрым. І ўсё, так нічога не змянілася. Даволі хуценька можна будзе на стрымы ўсё гэта зрабіць. А па-за стрымамі ўсё ж такі закрыць гэтую вялікую Германію, Францыю, што там яшчэ Швейцарыя. Ну, Швейцарыя, яна невялічкая краіна, але за не DLC, за апдэйту 1.50 яна зараз уся шэрая стала. Там все скинулося на 0. Skręć w lewo. Але затое, калі Швейцарыю будзем ездзіць, то там ёсць дзе паглядзець, што паглядзець і якія-небудзь фоткі панарабіць па гэтых Альпах. Prawo.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Skręć w lewo. Цікаво, як Ян увогуле провів свою вакацію. Ці усё на цягнікі тратив усе дні. Може, недзе пабыў, на сноубордзе пакатаўся ў нейкіх мясцінах прыгожых. Эх, Prosto. піша цягнік. Усю вакацыю цягнік з'еў. Мюнхен добра паглядзеў. З маці, я памятаю, што ты сустракаўся, планаваў Skręć w сустракацца. prawo. І калі не памыляюся, ты пісаў, што 2 гады не бачыў, і як усё прайшло ўвогуле? Мора слёзаў. Я на наступных выходных не на сплав. О, куди ти на сплав поїдеш? На яку рацэ? Ну так, на мяжы пужаюць. Мне яшчэ не падабаецца тое, што Trzymaj się латушка lewej там нешта strony, піша, a нагнятае. następnie skręć w lewo. Што палякі спрабуюць закрыць мяжу, а мне акурат у гэты момант жонка хоча ехаць. Skręć w lewo. Трошки так пужае насамрэч гэтае нагнятанне. Вітаю, Анюта, вітаю. Ось акурат такі і усе сабраліся. Усе, хто заўсёды прыходзіць на гэтыя стрымы. Мне каб матуліных бліноў паесці, таксама 4500 кіламетраў лётаць. У меня есть для тебе ВРВ адказ, Przygotuj się пякі do сам. skrętu w lewo. Я вось таксама чакаў усё гэтага, а потым, а халера, сам напяку. І з тае пары бліны, што Скрэч для вляво. мачанкі, дранікі ці нешта такое не чакаю, сам пяку. І нармалёва. Значна лепей, чым без іх. Jedź prosto. Сімвалічны момант. Ну, разумею, конечно. Менавіта гэта разумею. Jedź prosto. Так. Аўташколу учора здаў. О, віншую! Ты здаў экзамен тэарэтычны ў аўташколе, я так разумею. Супер. Вось, Аня. Вось, вучыся. Яну Гданьску здаў. А ты яшчэ нават у аўташколу не пайшла. Усё мяне цягнеш у гэты басейн. Ну што табе басейн? Ідзі вучыцца. Там уже каля 5 гадзін засталося і ўжо скончыўся. Ну хіба што гэта, 2 тыдні максімум, так? Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo.
Да, нібито на гэтым 3 заняткі будзе. Але потым чакай, ты здаў унутраны нейкі экзамен, ці будзе там нейкі дзяржаўны потым? Ці аўташкола табе правы выдае? Ну, то бок яна табе сведчанне нейкае выдае, што ты там скончыў гэтую школу і табе павінны дзяржава аддаць уже правы зрабіць. Як ты гэта ў Польшчы працуе, бо у Беларусі, я памятаю, калі я здаваў, то быў унутраны экзамен, практыка была і потым яшчэ дзяржаўная. Будзе про орд. А што такое орд, я не ведаю. Вось заўваж, Аня піша, ты ў мяне ёсць, каб мяне вазіць, то бок усё, пытанне знята. Ніякіх навучанняў. Мы ездзілі ўжо ў месца, дзе будзе экзамен, і паказвалі, як што будзе. А, ўсё ж таки будзе нейкі дзяржаўны экзамен, таксама як у Беларусі, добра. То бок яшчэ рана. Але ўсё ж таки нейкі прымешкавы такі вынік ўжо ёсць. Так. Пришла твоя книга, Анюта. Я тут только что инпост написал. Город это як у нас, на Сімашка у Менску. Я не ведаю Менска. У горадні гэта даі, я так разумею, што горад гэта типа даі мясцовая. А, ну все, добре. Na rondzie zjedź drugi zjazd. Zjedź z ronda. Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony. Стоять. Jedź Стоять, prosto. уже чакали мяне. Паскуды такія. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Хочаш новы эпізод з РДР 1 ліпеня? Я хочу сёння. Я б паглядзеў бы і сёння ўвечары, а то ўчора лягаў спаць, няма чаго было глядзець.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Есть опция на первое, 8, 15. Первое давай. Что ты пытаешься? Выпускай как только можешь. На что тебе чекать плану? Выпускай. Не успел таки. Все ж таки поспел оштрафовать. А 1 липеня это буде понеділок наступний аж, ну так? Не помиляюся ж. Бо у нас червень кончається у неділю, коли добре пам'ятаю. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Нормальово буде, нормальово. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. 1 липеня, так 1 липеня. Zjedź z ronda. Мне так само надо сегодня, потребно сегодня снять этого Привида Сушима наступную серию и коли атрымаецца, то і змантаваць усё ўвечары ці ўжо заўтра. Так, чакай, Трымайся ты правай мог стороны. сказаць давай ва ўсе 3 даты, а чаму не? Не, ну ты мне пытаешься про одну серию, я ж не ведаю твоей магчымасці. Магчыма, у тебя 3 готовые. Давай усе 3. Я не памятаю, ты ж казаў увогуле здымеш 3 серии по сюжетце. Trzymaj się lewej strony. Сюжетка довга, ну, я разумею. Але у тебя планы свои. Мы только распочали. Jedź prosto. Так, мы только распочали. Маш на увазі сюжет распочали. Там пакуль яшчэ не ясна агульная мэта, на куды мы ідзем і што там за асноўная лінія. То бок, калі казаць пра Ghost of Tsushima, гэта зразумела з самага пачатку. Если ты пачынаеш гульню, табе зразумела, што ты павінен гэта Хана Хатуна неяк перамагчы ягоныя войска таксама. Ну, тыпу, ты пераможаш Хана і ўсе астатнія збегуць самі. Вось. І з-за гэтага ён зараз перамясціўся на поўнач, кінуўшы замак на поўдні. Вось. Trzymaj się prawej strony. Мне зараз, я думаю, Jedź dalej хіба што prosto. буду вызваляць гэты prosto. паўднёвую выспу, а ўжо потым перайду да паўночнай. Тым больш, што ў апошняй серыі там вось, калі глядзеў, там быў такі персанаж Рюзо. Дык гэта на монтажы ён 2 бойкі са мной меў. Насамрэч ён мяне каля 20 разоў вынес, як дзіцёнка. А я просто выразаў усё, што непатрэбнае было, усе гэта ў лайках і так далей. Ты калі
З першого епізоду ми біжимо від законників після грабежу. Ну, закваска Trzymaj się така, prawej як во strony, всіх a вестернах. następnie skręć w prawo. Бедбой такий. Але з принципами моральними. І там треба всіх ж так. Ой, бляха, муха, нельга так робити. Зараз доїду, прочитаю. Їдь просто. Чекай. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Так, з першого епізоду ми біжимо від законників після грабежу. І нам треба збіжати, відчувається японський стайл. Куросава Мод. Як у привіді. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć До w речі, lewo. учора коли я там глядів огляд відіка на новий Assassin's Creed, а я Przygotuj хотів się його do пострімити skrętu w prawo. у свій час, коли він вийде, а оказалося, що ця курва буде знову про Японію. І я так трошки засумував. Skręć w prawo. Dotarłeś na miejsce. Do usłyszenia następnym razem. Так, приехали. 5. Готово. 5. Так. Бабадяки мод, коли ти гуляв у Чорної душі 3. Розумієш? Dark Souls. Не, Dark Souls занадто вже. Задротська, я її запускав, але мені не пішла. Так, ми другий раз окунулися у Ризі на ЛВР. На ЛВР. Більше сюди не їздимо. Бо нема сенсу. Так. Що там по стаміні у нас? Полова, поехали шукать. Латвия. О, Даугавпилс. Доволі далеко. Поглядим, що тут есть еще, нема нічого. Давай, Даугавпилс, дик Даугавпилс. З Орібро. Znaleziono sygnał GPS. System gotowy do pracy. Obliczanie nowej trasy. Так. Орібро. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Skręć w lewo. To była miła przejażdżka. Wybrano cel podróży.
Okej, ruszajmy. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Trzymaj się prawej strony. Zjedź w prawo. Ты ведаешь, что? Jedź prosto. Тебе треба гулять у Flight Simulator под песню Александра Пистолетова «Наш самолет летит на Канары». Trzymaj się prawej Шчыра кажучы, з гэтым Flight Simulatorом цэлая трагедыя. Слухай, я нават не уяўляў, што будзе так цяжка. Zjedź w Таму prawo. што ну, на геймпадзе, напрыклад, абмежаваная колькасць гэтых клавішаў. І я ўсё ніяк нават з гэтым камплектам не могу разабрацца, таму што там ёсць цягу даць, цягу адабраць, закрылкі, падкрылкі, шасі і гэтак далей. Да халеры ўсяго. Я вось гэты туторыял, які там маецца, я праходжу, каб навучыцца, і вось дайшоў да 3-го блоку задачаў. Да апошняй там задачы. Ты то ўсё робіш сам, узлёт, пасадка і так далей. Манеўры там у паветры і халера не атрымліваецца, увогуле не атрымліваецца. У чым там праблемы, не разумею. Трэба... Ой. Такое адчуванне, нібыта трэба нанова праходзіць усё, увесь гэты туторыял. Мінуючы, канешне, самае простае, але вось на такія, дзе былі праблемы, сканцэнтравацца, каб заўважыць усе гэтыя адрозненні, што там было зроблена, бо ўжо ні халер не памятаю. Пакуль пройдзеш усё да канца, то ўжо забудзешся, што было ўперадзе на першых гэтых практыкаваннях. Гэта цяжка. А і ў той самы час ўжо проста калі стаміўся трэніравацца, то запусціў, там ёсць такія абзорныя, аглядальныя, лепей так казаць, аглядальныя палёты па гэтых месцах знакавых у краінах. Я там узяў Golden Gate у Сан-Франциско. Вось, загрузіў усё. Бляха, адзін горад весіў амаль 2 гігабайты, то бок гэтыя дамы, тэкстуры і так далей. Карацей, і чамусьці там, па-перша, быў сучасны самалёт, не Цэсна нейкая там навучальная, а звычайны такі стылёвы джет нейкі. На ім атрымлівалася лятаць вельмі проста. На Цэсне значна цяжэй лётаць, але ўсё ж такі я памятаю, што калі глядзеў праходжанне, ну, геймплейнае відэа па гэтай Flight Simulatorу, там трошкі
Да гэтага джету прыйдзецца пацярпець. Трошкі гэтак, не ведаю, гадзінаў 8 у гульні. Гэта ж найменшая колькасць гадзінаў. А гэта азначае, што на цэсне патрэбна навучыцца лятаць. Карацей. Што я жалюся? Відэа па Flight Simulator выйдзе яшчэ даволі далёка да гэтага выхаду. Пакуль што не атрымліваецца засвоіць усе навыкі палёту. Цяжкавата. Ужо з'явіліся нават думкі купіць сабе гэты штурвал электронны. Адмысловы такі геймпад дзеля лётных гульняў. Trzymaj się lewej strony. Налево, добре. Чекай. Бяры голландскі. Што голландскі? Самолет нейкі? А, голландскі штурвал. Не, гэта толькі думкі. Ты ведаеш, заради адной гульні купляць. Каб я яшчэ быў фанатам нейкім там па гэтых Ил-2 штурмавік ці вось па гэтаму Flight Simulator, то ж просто хочацца палятаць, хочацца над Гродно Trzymaj się праляцець. prawej strony. Ці вось ты папросіш куды-небудзь злятаць, у Вільню, напрыклад, ці вось Ян скажа, ляці ў Мінск, хачу на прадмесце Траецкае паглядзець. Zjedź w prawo. Ці там у нейкую раку плюхнуцца на гэтым самалёце. Ну гэта так, толькі для забавы, разумееш? Skręć w lewo. Skręć w prawo. Гульня тут причина. Собака, ты тролль. Голландский штурвал. Я так разумею, это типу летучих голландців. А я чомусь полічив, що ти ніяку там прапануеш голландскую кампанію, яка займаецца вырабам гэтых геймпадаў. Голландцы. А ты уже соскочил. Бля, тут прошив. Jedź prosto. Przygotuj się do skrętu w lewo.
Skręć w lewo, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Так, тут дорога, бляха. То туди, то сюди, то вправо, то вліво. Так, Гданськ не сюди. Przeliczam trasę. Maybe анекдоти порозповідати. А що сумно? Ти ж там недзе ў краму пайшоў пісаў. Уже ідзеш з крамы. Карацей, недалёка. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Давай, крути. Я что зусім зупинився. 4 супермаркети каля хати. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. А мне лепш, каб было дзе Skręć w пашпацараваць, lewo. а не дзе грошы страціць. Бо я столькі не зарабляю на 4 супермаркеты. А не ўсё з хаты вынесе. Закупы толькі па зніжках, ну. Гэта факт, гэта наше ўсё. Мы тут ходзім у бедронку, такі сеткавая крама, карацей, прадуктовая. І там Na таксама rondzie заўсёды zjedź ходзіш, drugim zjazdem. па ім бачыш зніжку. Трэба, не трэба, але прыйдзецца ўзяць, таму што, магчыма, калі яно табе спатрэбіцца, Zjedź z ronda. зніжкі не будзе. Ты не разумееш, палічыў цыклы ва ўсіх 4. Як гэта? Разумныя пакупкі называецца. Падыход. Калі па 4 супермаркетах ходзіш па поле, то там зніжкі, то тут зніжкі. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Сюди. Что ты прибедняешься? У сенсі, а не что я прибедняюся. Я пердолю. 6+2. Учора так купили. 3+3. 3 купляешь, 3 дарма отрымливаешь. А ты что, Аня,
Лічыш, што калі б у нас было пад домам 4 супермаркеты, то ты б туды не хадзіла просто так, паглядзець, памацаць нешта там. Я купляць не буду, толькі зайду паглядзець і памацаць, і ўсё. Это ж звычайна так робіцца, але я лічу, што наш бюджэт ратуе менавіта тое, што супермаркеты знаходзяцца даволі далёка. Ай-яй-яй, блядь, нет. Ух. Бо до Альфы нам ісці сколькі тут? Кіламетр, хіба што 1,5. Я маўчу ўжо пра всякія ашоны і так далей. Гэта занадта далёка для цябе. На пеша ты туды не ходзіш. Мы не куплялі ежы пра запас, таму што яна на зніжцы. Неправда. Апошні раз, калі мы куплялі філе, успомні, яно было па 12 злотых. І мы купілі, 2 пакункі дакладна мы купілі. 2, так, мы 3 не куплялі, 2 купілі. То бок, на што табе ажно 4 кіло філе курынага? Ці гэта не пра запас? Тое самае з паліндвіцаю. Калі яна на зніжкі ляжыць па 9 злотых, чаму не купіць? Гэта выключэнне. Добра, няхай так. Няхай, добра, ты права заўсёды. Выключэнне, як скажаш. Так, трэба запраўляцца нам. А то зараз станем тут на шашы недзе. Не доедем. Хотя, так, 360 километров мы не доедем. На гэтых парах паліва, якое засталося ў баку. Гэта выключэнне. Ты чула, што я табе казаў, што кніжка твоя прыйшла? А то нічога не адказала. СМС-ка прыйшла ад інпоста. І зноў памаўчу, маўчы. А у меня пытанне да ВРВ ёсць. Вось калі ты РДР серыю гэту будзеш выпускаць аж на 1 ліпеня, што ты можаш параіць на сённяшні вечар, каб паглядзець? Expeditions і SnowRunner не падыходзіць. Адразу кажу. Гэта не тое, што я гляджу перад сном. Jedź prosto. Так, ВРВ потым прачытаю, гэта я разумею, анекдот пайшоў у эфір. Мы не ходзім па супермаркетах, адпавядае Аня, таму што нафіг мацаць трэба браць, так заўсёды. Але гэта афіцыйная версія для мяне. Мы пойдзем памацаем і паглядзім толькі. Я так разумею гэта заўсёды. Trzymaj się prawej strony. Пра кніжку чула. Я разумею, што цябе гэта трошкі парадавала. Усё ж таки так. Чакай, што там піша наш ВРВ? А мапавец пытаецца ў змагара, маеш рацыю, то адпавядае так. А мапавец перапытвае Баофэнг ці Матаролу.
А потым пытанне, ну цябе выключна беларускамоўных. Карацей, я так разумею, што жарт складаецца толькі з таго, што расейцы не разумеюць, што такое маеш рацыю па-беларуску. Окей. ВРВ, окей. У цябе выключна беларускамоўны контент? Ну так, бо у каналу ёсць абсалютна простая місія зменшыць колькасць расійскамоўных контенту і пашырыць іншы украінамоўны і беларускамоўны контент. Мяне цікавіць менавіта распаўсюд на тэрыторыі Беларусі і Украіну, то бок іншага контенту. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. О, нарэшце стрымер, які гуляе ў працоўны час, можна глядзець на фоне. Дзень добры. Дзень добры, Александр, вітаю табе. Jedź prosto. А ты яшчэ адзін той чалавек, які паралельна з працай робіць нейкія рэчы, напрыклад, слухай стрымера. Тут акурат такі, вось, бачыш, трое сядзяць штодзень. Можа, ты будзеш чацвёрты. Trzymaj się lewej strony. Так, на чым ездзіш? На геймпадзе. У мяне я купляў ад Xbox One. То бок у асноўным, дзе гэта падкармліваецца, я на ім гуляю. Вельмі якасна, дарэчы, калі лічыш ці разважаеш яшчэ купляць ці не, то раю. Мне вельмі падабаецца, асабліва з-за адваротнай сувязі, то бок вібрацыі і гэтак далей. Тут стаіць два моторчыкі у правай руцэ і ў левай руцэ, і таму ўсё так якасна выглядае. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Так, там нешта З'едзь панапісвалі, з зараз ronda. прачытаю, чакайце. Так, вітаю, Ян, паздароўся. Добра, вітаем. ВРВ прапагандай займаецца, падабайка, падпіска. Усё як належыць. Не разважаю пра геймпад, у мяне руль стаіць, на якім я час ад часу гуляю ў гран-турызмах. Ага. Зразумела. А я ўжо занадта стары стаў для гран-турызма, Horizon і ўсё астатняе, Assetto Corsa. Мне ўжо не заходзіць. Я калісьці аддаў 3 гады жыцця на ўсялякія Формула-1, Колін Макрэй і так далей. Але потым нешта адпусціла мяне. Ужо перастаў. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Хочаш прикол, ты на мой англамоўны канал даў модерку? Так. І на то я даваў. Калі што, то бок. Калера, дзе ён? З'ехаў улева, добра. Тебе і там ёсць, так? То бок ты пачаў мяне глядзець з англамоўнага, потым перайшоў на бай. Ну, вось і ўсё зразумелі. Галоўнае, што разабраліся, дзе ты атрымаў модерку. Калі што, на на бай у цябе будзе больш правоў. Там нейкая такая модерка з дадатковымі правамі.
Байхаммер, а что ты маешь на увазе? Байхаммер. Бо калі што, баніць ты можаш з другого каналу таксама. Калі не памыляюся, там дадатковыя правы адносна забаненых словаў, то бок рэдакцыя чату. Штосьці яшчэ адное там было, то бок нейкая другая была яшчэ асаблівасць. А, хаммер мацней. Я б не мовіў так. Я бы казаў, што хаммер там больш такі хірургічны. То бок у цябе правы рэдактуры ёсць, нават нейкай. Типа там типу апісанне да каналу ці нешта падобнае, я наколькі памятаю. Карацей, ты ж можаш прагледзець на сваім канале, гэта ёсць. Калі што, у сеттингі і кам'юніці. І там будзе апісанне гэтага ўсяго. Так, 115 километров, калі што ў нас засталося, мы ўжо давязем гэты няшчасны груз з-за Швецыі. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Александр, а калі не сакрэт, то дзе працуеш? Ой, ёпта. Едеш, што ў Літве сыркі смачныя, а ў Трэчыне што Сакартвела. Na rondzie Nie. zjedź drugim zjazdem. Нет, я не ведаю, Марва. Не ведаю, на што мне гэта інфармацыя. Не ведаў. У Япамі. А, ты айцішнік. Зразумела. Калі што, Ян і я таксама айцішнікі тут. В РВ у нас юрыст. Не бесплатны. На всялякі выпадак удакладняю. Сакартвела, Джорджия. Зразумела. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Куды не плюнь, попадзеш у айцішніка. Ну, збольшага так. Мы калісьці са сваім сябрам, ён таксама айцішнік, і задоўга да мяне перайшоў у айцішку, бо я толькі апошнія 6 гадоў там працую. Да гэтага моманту я быў гандляром звычайным. Ты, карацей, мы калісьці з ім разважалі на гэты конт, што беларускі рынок быў занадта моцна перагрэты. Бо ўжо бралі, калі толькі не бралі у гэту айцішку, або быў нейкі спецыяліст, які б сядзеў, нешта рабіў. Так, паліва. У нас 60 км засталося, нам яшчэ хопіць. Але лепей сюды хіба што заехаць. Праз гэтую станцыю. Няма чаго цянуць. Заправляемся. Як то кажется, працуеш у Єрат. Єрат? А чому Єрат? Чекай.
Так, вось ты кажаш, што паглядзець. Выйшаў эпізод пра спуск у пячору, а там вельмі цікава. Ні хера не зразумеў. Пачакай, перачытаю. Вось ты кажаш, што паглядзець. Што, а выйшаў эпізод пра спуск у пячору. Ага, кириллица и все. А чаму не Ирам тогда? Чаму менавіта пісьмовая Т? Ўсё гэта адносна, карацей кажучы. Суб'ектыўна. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Хлопцы, поехали. Чего стоимо? Так, Expedition вийшов, самый цікавий епізод, пока на крик. А, усё зрозумів. Expedition про Печору. Угу. Старожитні цивілізації. Я розлічував на некий фільм, насамрэч. Але добре, погляжу. Погляжу сьогодні ввечері. Expedition по-любому погляжу. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Поплакаць і падумаць. Я заўсёды гляджу тое, што можна падумаць. Вось учора, напрыклад, Вожык, калі заходзіў, памятае, што я яму раіў калісьці паглядзець чытача, The Reader. Фільм не новы, калі што. У галоўнай ролі там Кейт Уінслет і другі акцёр, якога я па імені не памятаю, як завуць. Рацяй, але я яго раней не глядзеў. І аб чым вельмі пажалеў, тому што пасля перагляду гэта аказаўся вельмі моцны фільм. Просто вось калі ты не глядзеў і мажліва у цябе нейкае пытанне ў галаве ёсць, калі што паглядзець, ён невялікі, 1,5 гадзіны. Але дакладна варта таго, каб яго праглядзець, а потым яшчэ магчыма пераглядзець. Таму што мне спадабаўся вельмі супер фільм. З Мелом Гібсонам, магчыма, я глядзеў усё. Я не памятаю ніводнага фільма без яго. Патрыёт памятаю, так. Мы былі салдатамі. Пафасна. Мне больш падабаецца пра гэтага фельчара. Як ты яно, чакай. Jedź prosto. По законах совести ці неяк так, наверное, по-расейску называўся. Штосьці падобнае. Мне больш падабаецца пра ваенную тэматыку гэты фільм. Ён больш такі раскрывае вайну з боку не гераічнага, я бы так мовіў. Hacksaw Ridge. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Hacksaw, не ведаю. Не ведаю. По соображениям совести, во. Таксама вельмі просты фільм, я калі пачынаў яго глядзець, ён такі, нібыта
кандыдат на лайно нейкае. А потым, калі ўжо дагледзеў до канца, то стало ўсё больш зразумелае. У адрозненні, напрыклад, ад мы былі салдатамі. То бок там спачатку до канца Przygotuj się do skrętu одна w і prawo. тая самая думка ідзе. Як змяняюцца людзі, як гэта ўсё на іх ўплывае і гэтак далей. Але думка асноўная гэта гераізацыя. Што трошкі не па-мойму. Так що врыць месцовасць, дзе быў той бой. Ага. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. А калі вось ты рэкамендуеш пра гераічны, як табе Дзюнкерк Нолана? Глядзеў ты яго ці не? Dotarłeś na miejsce. Do І толькі usłyszenia расейцы następnym дадумаліся razem. назваць гэта па сабражэннем совесці. Ну, расейцы могуць, калі што... О, 6 з 24. Калі што, палякі тым самым займаюцца. Я ўжо глядзеў мноства фільмаў, якія палякі перакладалі, і плявацца хочацца часам. Таму што таксама так ужо вычварэнства такое выпраўляць з назовамі, што халера іх бяры. Так, у нас палова стаміны. Давай знойдзем нейкі заказ. Ой, у нас яшчэ часу. Процьма. Чакай, а мы ў якім горадзе? У Даўгавпілсе, так? Даўгавпілсе. Я адмячаў? Не адмячаў. Адмецілі. Крыжык паставілі. Давай далей. Латвіяс сюды. Зноў Даўгавпілс, але ўжо значна бліжэй. Чаму не? Паехалі. З Рыгі. Добра, паляцелі ў Рыгу. Szukanie nowej trasy. Хоць яны у названні адресавалі сэнс, але... Абсалютна згодны. Дзюнкерк, такая мешаніна трагедыі, гераізму просто якія кінуліся захоўваць армію на сваіх чужых і багацьох эпізодах. Skręć w prawo. Украінскія пераклады лепшыя, гэта факт. Яны нават перакладаюць у голас лепш. Не мяняючы сэнсу звычайна. A następnie skręć w prawo. Што, напрыклад, падбешвае, калі слухаеш расейскую мову ці пераклад. Яны вельмі часта ім проста пераварочваюць усё. Jedź prosto. Дык вось што наконт Дзюнкерк, чаму запытаўся пра яго? Ды з-за таго проста, што, на мой погляд, гэта больш набліжана да стаўлены. Бо там сапраўды няшмат было гераізацыі, то бок адзінкі некаторыя. Але тым не менш, мне падаецца, гэта больш падобна на праўду. Jedź prosto. І нават той выпадак, памятаеш, Trzymaj там się lewej гэты, strony, a następnie skręć w lewo. калі хлопчыка забіў. Чэлік гэты, ўсё ж такі, вярнуўшыся на хаты, яго там абазвалі героем, але героем ён сабе ніколі ўжо не назове, канечне Przygotuj ж. się do skrętu w lewo. Вось, але менавіта так гэта і працуе, на Skręć w жаль. lewo.
што ў такіх выпадках нават такія памылкі яны выбачаюць. Przygotuj się do Я маю на ўвазе соцыум. Skręć w prawo, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Калі б у Дзюнкерку... Чакай, зараз паверну. Zadanie wykonane. Odmeldowuję się. Do dzieła. Так. Калі б у Дзюнкерку вырэзвалі частку фільма, дзе ўсе панікуюць і шараёбяцца, было бы лепей. Зразумела. Там была больш арганізавана эвакуацыя на самой, але з недахопам сродкаў. Ага. І от у цей час там просто на ваколіцах мястэчка быў жах, каб абараніць эвакуацыю. Ну, гэта ж таксама паказвалі ў фільме. Что было подразделение, якое было посланное типу на смерть, просто каб забеспечить эвакуацию. Okej, ruszamy. Поехали! 224 километра, мы повинны поспеть. Стамину у нас хватить. Там и ВДВ Геринга, и войски СС. Skręć w lewo. Так. И мало того, что англики с французами встрымливали, яны контратаковали, накидали им будь здоров. Гэтага не показали. Типу контратаки и так далее. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Мне падаецца, гэта просто было з-за того, што Нолан хацеў паказаць менавіта гэты бок. Do skrętu w prawo. Не ў плане таго, што ён зрабіў нешта падобнае на кшталт савецкай сталінградскай бітвы. Не. То бок, калі ўсё бы разбіралася па пазіцыях, па нападах, па абаронах і так далей, дэталізавана. Там быў пасыл менавіта проста антываенны. З-за гэтага і не паказваліся поспехі. А просто так падсумоўваючы паказалі кошты гераізацыі. Больше значныя падзеі, а Нолан паказаў трагедыю, але Нолан як Нолан. Ну, магчыма. Let's spark a light and see where it leads. Just you and me, Jedź prosto. hiding behind the curtain. A world so uncertain. Come and see where this leads. The circus. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Так, у бою накрыл место газы на полный метр, там и цяжкія далейныя праблемы. Jedź prosto. Skręć w prawo.
prosto. Skręć w lewo. Trzymaj się prawej strony. Там нават той самы факт, што ты яшчэ хвіліну не прытрымаешся і танкі раздаюць іх хто на пляжы. Jedź prosto. А потым задача ў палон амаль што Азов выходзіць за усталі. Чакай. Мы тут трошки парушаем. Незразумела, ці дажывуць іх людзі до канца вайны. Ну. Што тут дадаць? Там трагедыя на кожным крокі. Гэта з сённяшняга пункту гледжання яна выглядае трагічна. Калі так падумаць, то магчыма так і было, потому што у той час яшчэ не было такой упэўненасці у еўрапейцаў, што фашысты будуць рабіць гэта канцлагеры, адпраўляць туды еўрапейцаў. Асабліва саветы і гэтак далей. Магчыма, яны ўсё яшчэ па нейкай там канвенцыі лічылі, што ўсё будзе арганізавана, людзі будуць абмененыя палонныя на палонныя, ну і гэтак далей. Так. Трошки рызыкуем. А трагедыя, ну, так зноў жа ж, калі уцяміць тое, што Нолан рабіў антываенны фільм, то зразумела, чаму так паказваў. Чаму так рабіў, чаму менавіта гэтыя падзеі ён выбраў дзеля асвятлення. Холера, бляха, гэтыя дарогі не даюць нормальна чат пачытаць. Хоть ты паузу націскай. Нормально з чалавекам размаўляй. Так, добра, ўсё. Прамы кавалак дарогі. Так, гэта ўсё крытыка, а крытык гэта той, хто бы зрабіў, як яму хочацца, калі б умеў. Ну, гэта пазітыўны такі, мне падаецца, тэрмін дзеля апісання крытыка. Треба скинуть хуткость, то не упишемся. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Так, Гердзі, а паводле на конт Expeditions твоего, ён выйшаў ці яшчэ выйдзе? Прыгадай, калі ласка. Пора выбраць стэм, гатавацца і праз сезону Дыскорд абмяркоўваць. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Можна і так, можна і так. Zjedź z ronda. Устроить клуб дебатычны.
rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Бляха, опять Едь дождь. просто. Да на что? Без тебя так добре було. Вийшов. Нешта незразумела лічыльнік гэтых гледачоў на Ютубе. Ён то 3 паказвае, то 5 паказвае, незразумела, што гэта такое дзеецца. Ці нехта там адключаецца, зноўку падключаецца, ці што? Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Так. Хамуем. Тормози, Skręć w бляха. lewo. Dobra, trzymałeś. From a place of hardship to a place of ease. 'Cause a place of flourish in return it's for a reason. Так, а тим часом у нас залишилося 27 кілометрів до метової кропки. Зараз доїдемо, розгрузимося. I deserve comfort, maybe. I should preserve comfort by needing you. I don't. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. And say what you want, but I'm not okay with my brain anymore. I'm not okay with the way that it goes. Hardship is fortune, so baby before. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Final time to start a good reason to let mama trust me. I need to buy myself a quiet before I kill.
Jedź prosto. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Так. Зовсім трошки засталося, боже. Нешта я уже стомился. Бляха, это якая доставка на сегодня? Это 4-я, 5-я? 5-я отрымливается. There was always a longing for more, and the connection is disconnecting from this. Przygotuj się do skrętu w prawo. There were parts of my core, senseless Skręć w prawo. wisdom hidden, locked up in my soul. Now it's the time to realign, reconnecting my foundation, reunite. Oh, I'm digging, got my feet on solid ground. Przygotuj się do skrętu w lewo. Так. Уже вкусненько доедем. Skręć w lewo. Jesteś u celu. 7. Добре. Одразу отмечаем это. Отзначаем, пробачте. 7. Добре. У мяне калі быў разлад сну, гуляў гэтую гульню, а як яна туды дапамагала. У мяне калі праблемы са сном, я заўсёды гляжу нешта. Штосьці доўгае такое, не тое каб нуднае, але хаця б трошки полезнае, карыснае. Хаця б трошки карыснае, каб было не так кепска пасля прагляду, маецца на ўвазе, што ты недзе там згубіў час, ці страціў яго без асабліва нейкай карысці. Так. Стаім і шукаем наступны заказ. Падсумую, прабачце. Падсумую, бо ў нас ёсць Александр новы, Ян далучыўся пасля доўгага перапынку. У нас задача гэта Industry Standard. Яна даволі спецыфічная, таму што трэба на 12 гарадоў, якія знаходзяцца ў Балтыцы. Трэба адвесці груз. Гэты груз таксама павінен быць спецыфічны, і мы заўсёды шукаем яго з дапамогай гэтых кампаніяў, якія маюцца не выпадковыя кампаніі, так, вось гэты Латвіяс, Эстоніяс, Вільнюс, Вільё і гэтак далей. Карацей, у нас яшчэ засталося колькі? 17 доставак, то бок гэта будзе прыкладна 3-4 стрымы. Так, на 12 прадпрыемств трэба зрабіць мінімум 2 дастаўкі. Вось, і карацей, гэта трохі вымагае. А ўжо потым мы пачнем адкрываць мапы, каб атрымаць дасягненне, якое, на мой погляд,
самае недарэчнае, але курва, як жа яно патрабуе часу. Face to face, I found my pain beneath the Гэта маецца на ўвазе Pathfinder, дзе патрэбна нам адкрыць 100% мапы. То бок заехаць у кожны закуток, каб уся мапа стала жоўтенькая замест шарай. Так, у Рыгу. but I held on to what I had. For what it's worth, ВРВ, такое удакладненне. Ты пішаш мінімум 2 дастаўкі, а можна 3, 4, 5 і гэтак далей? life in love that you hold. Rise above and let it glow. Just know that it's never too late to make a change. Crash and burn, I found myself beneath the emptiness. Калі ўжо казаць пра Літву, то ў Мелказёрава цікавы апошні выпуск з літоўскім гісторыкам. Так, згодны. Я глядзеў толькі ўрыўкамі пакуль што, бо не было часу. Халера, гэта 1,5-гадзённыя відэа, яны заўсёды цяжка заходзяць. Так, Даўгавпілс. Даўгавпілс. Jedź bezpiecznie. Сюди хачу. Так. This one for the person who feels alone. This one for the hero who has no home. This one for the one who live for hope. Ale tam mieliśmy, nieważne, znajdę nową trasę. Але яны ў залік не пойдуць. Вось, таму мы будзем максімум 2 рабіць. 2 рабіць. То бок не мінімум, а максімум. Разумею, маеш на ўвазе гэта. 12 прадпрыемств. Карацей, ёсць спіс, па гэтаму спісе і будзем рухацца. Вільнюскі гэты дакладна ёсць. Таму паехалі. Так, цікавы, ну, калі не РДР 2. Ну, слухай, да, добрая такая, ведаеш... Поехали. Нема чого стаять. Skręć Добрая парада заняцца менавіта гэтым відэа. Гэта не зусім skręć w prawo. відэа на сон, так бы мовіць. Але можна і паглядзець яго. Бо я, Skręć w lewo. калі што, я перад сном люблю такое, каб не вельмі нагружацца. То бок, яно можа быць эмацыйным, як кіно. Але каб мозг не занадта ўжо перапрацоўваў гэта і ўсё. А з інтэрв'ю так бывае, ведаеш? Вось, калі Przygotuj казаць się пра do Мелказёрава, skrętu w lewo. мне вельмі спадабалася інтэрв'ю, калі ён браў яго у рэжысёркі. Skręć w lewo. Рэжысёркі, якая там на розных мерапрыемствах атрымлівала нагороды і так далей, беларуска. Зараз я на сябе называю беларуска-польская рэжысёрка, але ўсё ж такі было Koniec вельмі trasy. цікава і паглядзець. І там ужо было, так бы мовіць, не да адпачынку, калі глядзеў. Wybrano cel podróży. О, не ідзе тут пад бокам. Але, дарэчы, у Мелказёрава я таксама памятаю, было інтэрв'ю, якое я ўвогуле не дагледзеў да канца, таму што з чалавекам, які у яго быў, я быў цалкам не згодны. Але вось зараз не спомню, гэта было хіба што месяцы 2 таму, а можа 3. Нейкі там мужик у яго быў, які нёс нейкую такую лухту ўжо, што, ну, паводле вось гэтых пратэстаў, сваё меркаванне ён даваў аналітыку на гэты конт, што было агідна слухаць яго. Skręć w prawo. Цапкала так, цапкала безумоўна. Гэта нават не абмяркоўваецца ніяк. Мяне цапкала ўвогуле бянтэжыць настолькі моцна, што проста
Я там нават засраўся каментарамі пад гэтым відэо з Цапкала. Але до канца дагледзеў. Бо ўсё ж такі хацелася скласці той малюнак гэтай постаці, які хацеў данесці да нас рэдакцыя вось гэта «Жыццё Маліна», так, каналу, да і Мелказёрава. Каб нічога не прапусціць і потым не думаць, што ты нешта там памыліўся, калі пісаў гэты каментары. То бок я дагледзеў да канца, але ўсё ж такі я нават выпісваў сабе на паперу ўсё, што хачу запытацца ў гэтай Цапкалы. Не тое, каб правакацыйна, але вельмі простыя рэчы, якія яна сама агучвае і чамусьці патрабуе ад астатніх, ад сябе ніколі. Каранцей, я ў гэты момант сабе чамусьці нагадваю Пазняка. Паўсюль агентура, паўсюль ФСБ, КДБ і так далей. Ведаеш, хто гэта быў? Гэта быў малады, палітолог нейкі. Малады палітолог. Вось зараз успамінаецца штосьці такое. Przygotuj się do skrętu w lewo. І калі не памыляюся, гэта інтэрв'ю было пасля Сашы Філіпенкі. Было выкладзена. Вось нейкі такі. Чэл. Вясковы, карацей, магчыма Ляхно, так, магчыма Ляхно. У яго былі нават такія тэзы нейкія, такія больш яскравыя, чым аналітычныя. Вось гэта мяне проста вкурвіла страшна, таму што ніякіх абгрунтаванняў, а калі і было абгрунтаванне нейкае, то яно было занадта вадкае і, проста бездоказнае. Проста вось на эмоцыях нешта такое выпальваў. Я такі, ёлы-палы, што за аналітыка такая проста. Нават Шалы такого сабе не дазваляе рабіць, не тое, каб іншае. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. О, ведаеш, якія мне людзі падабаюцца? Вось, хіба што на гэтых выходных. Саша Іволін здымаў, Александр Ханевіч. Во, гэта мои фаварыты, што Саша Іволін. Просто абажаю гэтага чалавека. І я Ханевіч таксама часам у горадзе сустракаю. Przygotuj się do skrętu w lewo. Але яшчэ не было магчымасці нават паразмаўляць з ёй. Просто так сустракаемся, там прывітаемся і ўсё на гэтым. Skręć w lewo. Ой. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Я найманем. Долбаный дождь. Як мяне вынесла собака.
Так, я в Грузию прилетел, у меня был шоурон с БЧБ. Со мной люди віталися на вулиці. Я їх уперше не бачив. Розумію, розумію. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Это, ведаешь, ситуация з шевроном твоїм і в Грузії нагадує той самий момент у 20-м году, коли просто по городу люди ходили со стихами і просто вітали один одного. Я пам'ятаю, як їхали з сім'єю, то з озера, ці откуль. Насустрач просто їхала машина з флагами, ну, торчали з вагон. І все, і всі люди, які їхали насустрач, просто їх вітали, той самий. Добрий час був, калі што. 20-й год він таки вельми добрий. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Nie, вже дощ кончився. Skręć w Я lewo. не бачу нічого. Але хіба що так? Нарешті, можна хоч спокійно їхати. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo.
You take me to a place unknown. I wonder if I'll ever go. My thoughts just won't leave me alone. Give me Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Я тебе в Przygotuj się do Discord skrętu кинул. w lewo. Добре, погляжусь. Раз. Skręć w lewo. У яким луки ти по Грузії ганяв. Добре, зараз W porządku. погляжу. Знайdziemy inną trasę. До речі, про Мілкозерова. Мені насамрэч больш заходить його на другий канал, який він там пілить. Загляне сонце. Бо такі історичні нарезки, які ён звичайно там. Загляне сонце в наше оконце. Ну, яны больш чапляюць, чым проста размовы нейкія з кімсьці. Jedź prosto. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Ой, тим часом у нас залишилося 50 кілометрів, нарешті. Поехали, поехали, поехали. За грибами, за горохами. Jedź prosto. Нешта Ян сёння не распавядае нічога, хіба што яго там падгрузілі нечым. Jedź prosto. Але з іншага боку ён пісаў, што ён заўтра выходзіць на працу, сёння не працуе. Таму дзіўна, нейкая яго маўклівая настрой такі. Я сёння слухаю, ты сёння прибірай. Чакай, дык тебе ж тыдзень не было ў хаце, чаму ты прыбіраешся, што там уже здарылася? 3
Trzymaj się lewej strony, a Czy ty lubisz następnie wyjeżdżać skręć w lewo. z śmietnika, a potem wертаться и все прибирать? Skręć w lewo. You pray that this love will carry on. I'll stay until you leave me drowning. I've slayed a couple demons in my day. You don't know I can't be swayed. Oh, no. Beautiful love, dragging me under the table. Hell in her eyes, she wants to put me in a hole. Beautiful liar. Коли я еду кудись, я заўсёды нешта не магу знайсці. А калі пачынаю шукаць, то выкідаю сережки по ўсе. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Гэта хіба што выглядае смешна, прабач. Zjedź w prawo. Пераварочваеш усю хату, каб знайсці нешта, потым выязджаеш, ну, спяшаешся. Потым вяртаешся і наводзіш парадак у хаце. Дзіўна. Не, мы заўсёды, калі што, пра сябе казаць, то калі выязджаем, то не, у хаце заўсёды належны парадак. Нават падлога вымытая і ўсё такое, бо правіла гучыць такім чынам, што калі ты вяртаешся да хаты, хочацца, каб гэта было чыста, каб, ну, карацей, як у хаце, як у сябе дома, так? Trzymaj się prawej strony, Як a усе, następnie а не zjedź вяртацца ў w нейкі prawo. там сметнік. Zjedź w Вось і prawo. пачынаць з прыбіральні. Прыбірацца і гэтак далей. Таму куды б мы з дзецьмі і жонкай не выязджалі на пару дней, заўсёды ў хаце парадак заставляем. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Вось мы ў Вільнюсе, калі што. Zjedź w Завод prawo. ВПФ. Skręć w prawo, a następnie skręć w prawo. Не, я ж неправільна сказаў, трэба казаць Вільня. Вільнюс гэта для ўсіх ворагаў. Для нас гэта Вільня. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Ось ти поїхав, з окна побачив. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. І все рухається не в той бок, коли виїжджаєш. Ну, буває. що Jesteśmy ти na ходиш. miejscu cali i zdrowi. Так, сюди, готово. 8 з 24. Мне подається неблага. Так. Что б я хотел? Я б хотел до халеры чего, насамрэч. Ці павязем мы яшчэ нешта. Адзін нейкі заказ. Бо калі павязем, то толькі адзін. Калі не, то я б на сёння ўжо насамрэч скончыў. Хто за што?
Колькі ж стрым ідзем, калі 2 гадзіны, амаль што 3. По последней. Давай одну і на працу. Згодна. Так. Ці будзе нешта яшчэ на Латвіян? Так, ВПФ довезли. Рыга отпадаем. Добре, хіба што мы з Латвіі скончылі. Далее у нас есть Эстония. Укунда. А Укунда мы 2 разы отвозили, так само отпадаем. Так, далее у нас что за компания есть? Ренат. С Белостоку у Ригу. Лінчопінг, Тарту. А може так? Слухай. Ось лето мне больше подобается. Znaleziono sygnał GPS. Przeliczam system gotowy do pracy. Ось тобі з хати вийти і поїхати. Що ти маєш на увазі? Obliczanie nowej trasy. А, с Белостоку ты маешь на увазі, что с Белостоку выехать? Там был заказ с Белостоку в Ригу, не. Skręć w prawo. До речі, я живу в районі, де нельга їздить на тягачах. Тому, не, ти не правий. Так, а у нас аккурат, слухай, полова стамін. У нас атрымаецца, што мы з Лінчопінгу давезем до парому, паспім на пароме і ў Тарту ад'едзем. Нават не прыйдзецца нідзе спыняцца, каб адпачываць. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Trzymaj się prawej strony. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Zjedź z ronda. Я тебе розповідав, чому міліціянти по 2-4 у 4. Так, розповідав. Хіба що у четвер минуле. Kolejna trasa za nami. Oby więcej takich. Do dzieła. Так, где оно тут?
Где тут у тебя перед? When I feel that heartbeat, I fly so much higher, fly so much higher, fly so much higher, fly so much higher. Так, так. Jedź bezpiecznie. Ну что, трошки засталося. Хвилинок 30-40. І ну все на сьогодні тоді. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Так я погляжу, як скончу. Чи ти хотів моє враження почути одразу? На стрими. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Зараз. Все заради тебе. Так. Треба ще його запустити, він як завсюди у мене не запущений. Так. Показывать не буду. Фар замазаны. Нормалевая спецовка. А что под погоней у тебя там такое червоное, черное? Да нічого. Добре, коли нічого. Ні, ну круто виглядає. Безумовно круто. Zjedź z ronda. The seasons come and go like thoughts of you. Правий сектор это український, так? Бо я хіба що з України тільки чув його. Trzymaj się prawej strony. А, зрозуміло. Гэта кадры з нейкай падрыхтоўкі ці што? Корпоратив таки. Добре. Добре, корпоратив, нормальово.
Мы тут у компании своей так само уже хотели поездить, пострелять недзе там у Ломжы ці недзе там, каля Варшавы ёсць. Кажуць, нормальны гэты цір, ці як ён называецца. Дырэктар Араб. Гэта цудоўна. Цудоўна тым, што ён даволі свабодна пачувае сабе вось такія моманты, ці што? Стрэльбішча, ну. Карацей, недзе там у Ломжа, але мы хацелі гэта зрабіць яшчэ да Новага году. І там па бюджэтах нешта не стыканулася ў нас. Не дамовіліся з дырэкцыяй. Нідзе ўбезаў всякі пацыфізм. А, тыпу мы па-за вайной, гэтак далей, так. То бок ён не з гэткіх. Каб захаваць твар і ўсё такое, ведаю. І левую павестачку не двигае. Можа і не двигали па... Бляха, вось як вас тут объехать? По правым боку, что ли? Так, ніколі так не рабіце ў жыцці, калі што. Так нельга ездзіць. Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Так. Zjedź w prawo. Okay, my timing is critical. Then on my rhyming is pivotal. Homie, the dash is digital. Gas residual. Fire and smoke like I'm made of ritual. You bet my cash is on. I hit the gas, I'm gone. Running my way. I'm in it stuck in my zone. I'm in a blast, I'm on. Sliding on fade. I'm in it finding my ways. Grinding for days. I'm in a shining the hate. Only I wanted for praise. Stuck in a phase. Lighting and putting in place. Homie, you doing a race now. Better to stick me in place. Want it all, I gotta taste it. Pushing the pedal, now I gotta skate. All I ever know. Put me on this throne. Pinnacle. Push my buttons and that motherfucker go. What you know, what you own. Push it in that zone. Sonic bones full of fucking chrome. Riding to the dome with my goons. Motherfucking fumes. Don't know what it do. With the crew. When we coming through. Y'all are better move. Trzymaj się prawej strony. Chance coming for your ass. Turn the ass. Running rubber now. Better push the gas like.
zjedź w prawo. Собака выехал. Я уже думал на обгон идти. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Skręć w lewo, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Треба анекдоты распроводать. Распроведу тебе про РДР 2. Не, на самом деле анекдоты треба розповідати тільки коли, не знаєш, до місця йдуть. А так у голос яны звичайно виглядають не до місця, не так смішно, конечно ж. Так, куди гэта? Фінляндія не. Палдиськи, так. Ale tam mieliśmy, nieważne, znajdę nową Купив trasę. мужик собі шляпу, а я на йому гаразд. Been broken a long time, don't remember the highlights of me.
Skręć w prawo. Jedź prosto. Skręć w prawo. Так, маленькая и подобная на слона. Что это? Маленечко слон. Jedź prosto. Слоненок. Занадто просто у тебя жартики. Trzymaj się lewej strony. А я Trzymaj не się lewej strony. гэта ўжо раней чуў. Гэты жартик. А, успомніў. Гэта траплялася ў гэтых YouTube шортах. Там нейкі афэлак сваю жонку ці дзяўчыну тыранізуе ўсё гэтымі жартикамі. Пытанне на інтэлект. Так, у яго там нават спіс нейкі быў. Ну, а, канешне, ягоная дзяўчына там заўсёды той можа і хаця б адзін раз там на 5 пытанняў адказаць такім чынам, што можна і пад стол палезці ад хохату. Jedź prosto. Што нельга з'есці на заўтрак, абед ці вячэру. Тыпу гэтага. А, заўтрак, сняданак. На сняданак нельга з'есці абед ці вячэру. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Я памятаю, у дзяцінстве ў 90-е мы забаўляліся пытаннем тыпу, што будзе лягчэй, ці кілаграм жалеза, ці кілаграм пуха. Канешне, у дзяцінстве яшчэ трэба было падумаць некалькі разоў, каб адказаць правільна. Але я памятаю, слухай, мы ржалі, ведаеш з якога разводу, але гэта трэба рабіць не ў чаце, канешне, а голасам. Тыпу там табе задаюць пытанні пра якога колеру папера звычайна, так, для прынтера, напрыклад, там, якога колеру воблака, і гэтак далей, усё белае, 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 а потым пытаюцца, што п'е карова. Чалавек на аўтамаце, малако. У вас був такий прикол, типа гей мали, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий коня подвяже. Ой, камера.
Эй, ты гэтымі приколамі мне нешта вёску мою узгадаў. Апошнім часам, калі ўзгадваецца, заўсёды сум нейкі накатвае. Што праз даволі доўгі час яшчэ не пабачу. Ні Нёмана, ні вёскі, нічога такога. Ой-ой-ой. Разве што у гэтым, у флайт-сімулятара. Трэба будзе палётаць на днём нам. А, да цябе з'ездзіць. У друзгенікі. Гэта не той. Ён там вужэйшы. Але ў Коўна таксама, ну. Это я разумею. Jedź prosto. Але ў мяне там каля вёскі, там шчара ўпадае ў Нёман. І Нёман такі шырокі, капец. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. О, супер, мы нават хутчэй справіліся, чым я думаў. Прайшло колькі? 25 хвілінаў усяго. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. To była miła przejażdżka. Добра, 9 з 24. Мы сёння нешта псіханулі, я б так мовіў. Колькі мы выканалі? 7 заказаў, ёлы-палы. Хіба што гэта першы раз на стрымы, каб так столькі заказаў было выканана. Так, да халеры крацей. Ой, чарак звон драбадзі-драбада, яшчэ ўдаўчы ёй знікне краштуга. Ой, карацей, я стаміўся на сёння, прабачце. Гэта было даволі доўга, даволі складана. Трэба будзе падумаць, магчыма, згуляць гэта неяк пазней, бо я планаваў на паслязаўтра. Еўратрак сімулятор маецца на ўвазе, паглядзім. Магчыма, не будзем абкладваць, заўтра адпачнем у танках. Вось, дзякуй вялікі ўсім, хто быў на трансляцыі. Прадоўжым мы ў чацвер. Паўтаруся, што сёння на гэтым ўсё. Адзінае толькі я здыму відэа па прывіду Цушыма. Не ўпэўнены, што я змантую яго, але магчыма, хто яго ведае. Вось, і выкладу адразу. Калі не, то заўтра з'явіцца. Вось. А па планах і размовах на сёння ўсё. Падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Да пабачэння заўтра ў танкі. А на сёння гэта ўсё.